Кто развитывается с ложком и спешается уставать? Мы твары, кручки, ножки, новый день бежит витать. Это Микки Моль. Это Микки Моль, найлепший моль, усіх летутенников король. Бо частяком так здарается, что Микки Моль перетворается. У жонглера не, у актера не, у казочника. Витаю вас, дорогие сябры. Светлячок, будь ласкавы, нали нам горбатки. Смачно есть, и мурашины лев. А я покуль подрыхтую до новой оповести мое чаровное окенце. Книжные моли, вы готовы? Судовно! Тады можем починать? Казки за окна. У лясным гушчары нарэшце пачаўся доўгачаканы снег. Калі ранкам спадарыня мышка адчыніла дзверы кладоўкі, ва ўсім лесе запахла святамі. Спадар сарока, які вельмі, ну вельмі любіў бліскучыя прадметы, вылечыў збіраць той, што найбольш блішчэла. Вось і будуць у мяне ўпрыгожванні на елку. Муж, прибери снег перед домом. Я уже почал, любе. Шукну пару разов лопатой, и зараз будет пригожая стяжинка. От веранды аж до дрывотни. Ой. Только хоть шею, у нас сегодня шмат працы. Ай-яй-яй. Яй-яй-яй. Сынок, подай мне ножик. О, качалка. Спадар сарока ніколі раней не пачуў чагосьці такога бліскучага, як парцалянавая качалка спадарыні мышкі. Але зараз, здаецца, спадару мышу прыйшла ў галаву нейкая ідэя. Як не пашчасціла, я зламаў елку. Муж, ты не бачыў маёй качалкі для теста? Не, такая гісторыя. Так, святочная гісторыя пра рагатага валацугу. Мне цікава, ці напісаў ужо свой ліст з пажаданнямі да святога Мікалая мышык. Гэта ты, кротик. А я толькі напісаў ліст да святога Мікалая, вось. Я таксама, вось. Толькі вось як такі ліст даслаць? Пакласці яго на акно і пстрык, ліст знікне. Але ў мяне няма акна. Нічога, нешта прыдумаем. Ай-ой. Гэта бадай еці.
Хутчэй, вялікімі крокамі набліжаюцца святы. Спадар жук, які з'еў цэлы слой ксочыва, занурыўся ў салодкі сон. І раптам... Што? Што гэта можа быць? Нехта рагаты трэцца аб маю хатку. Гэй, добра выхаваны госць звоніць. Ужываць звонка! О, выбачайце, я быў упэўнены, што ў гэтым спарахнелым пяньку ўжо ніхто не жыве. Нябачны святочных прыгатаванняў. Не відаць святочных пажанткаў. Нябачна? Я акурат збіраўся іх сёння распачаць. А вы хто такі? Мяне завуць Рэніферус. Я з далёкіх краёў. Нешта імя знаёмае. Я падумаў, што ў вашым гасцінным лясочку знайду сабе новых сяброў. Добра. Айдзіце лепей за лес. Там ёсць ставок з жабамі. Відаць, спадар жук паблысаў лася з буслом. На наступны дзень... Жонка, жонка, спадар жук даслаў факс. Піше, што соўгаецца тут паблізу нейкі валацуга. Вось ён яго намаляваў. Падобны да лося? Альбо да ласося. Альбо да шалтая. Альбо да гультая. Ну так, так, бо здаецца, ён трымае ў пашчы маю качалку. О, гэта рагаты ледзь не разбіў мой пянёк. Гэты рагач ледзь не раскаркаваў мой пянёк. Я баяўся, што ён захацеў пазычыць солі ці хлеба, але я яго застрашыў, і ён сышоў. Трэба, каб наш сын не звязаўся з гэтым чужынцам. Але дзе ён падзеўся? Ай-ой, ён ідзе сюды. Хто? Мышык? Не, гэты прыблуда. Хавайся. Не адчыняй, прыкінемся, што нешта шукаем на падлозе. Ён падышоў да акна і сышоў? Ну і добра. Падумай, даражэнькая, ён жа мог, напрыклад, пазычыць грошай. Альбо яшчэ чаго. Ну, хопіць. Выйдзі і глянь, што робіць наш сынок. Вазьму вось гэта. Для бароны. Ідзі ўжо. Мама, я знайшоў ля дому зламаную елку. Гэта, напэўна, ўсё той валацуга. Гэта будзе наша святочная ялінка. Спадар мыш ішоў праз сумёты, усё больш і больш нерваваўся. Мышыка нідзе не было, тады ён пайшоў да спадара жука. Баюся, што гэты валацуга хацеў у нас пасяліцца. Але занадта мажны ён для нашага малога куточку. А на снезі ён пакідае глыбокія сляды. І спадар мыш разам з спадаром жуком пайшлі па слядах. Я ўзяў з сабой свісток з пёркам. Засвішчу, калі ён на нас нападзе. Вы ведаеце святога Мікалая? Вядома, кроцік. Я з радасцю дастаўлю яму вашыя лісты. Асабіста.
Траливали. Историки выссанные с копыта. Во-во, пришел в наш лес. Неведомо откуль. И каски детям оповядая. Ён смеется, как сапраўдны Миколай. Это ён от меня не научился так смеяться. Попить уже в этих беспадставных выхваленнях мяшалков. Менавіта качалка. Я бачу, спадар жук, что свисток, який вы атрымали от святого Миколая, яшчэ працуе. Но это уже давно было. Что? Что? Откуда вы это ведаете? А ваша стрельба, спадар мыш, пригадываю, вы атрымали яе на каляды. Але ж корак, ён, напэўна, ўжо новы. Что? Корак? Стародавний. И уже покрышился. Але, откуль вы это ведаете? Спадары жук и мыш по дороге вырашали, откуль Рыніферус мог ведать про подарунки от святого Миколая, якія яны атрымали вельми давно. Дядька Рыніферус сказал, что хутка побачится со святым Миколаем. Эх, это называется лунанием у облоках. Не слухайте, дети, и гуляйте только каля дому. А у меня идея, дорогий сусед. Перапранемся и пожартуем с того рогатого. Этого рогача-придомщика. Теперь все выглядит как сапраўдное. Зробим ему помешалку. Качалку. Спадар сорока вырашил заняться упрыгоживанием елки. Гей, а где мои блескучки? Чего ты так смеешься, сусед? Я и сам не ведаю. Может, от этого сыру? Но ты за справу, сусед. У той самый час кротик и мышек вырашили подаровать Рыніферусу подарунки. Яны были уже близко от поляны и раптом... Заправдный святый Миколай. Дорогие мои братья, приемно знов тебе побачить, як маешься, да? Что, бездейность трохи стамляя? Ты меня заразил этим своим смехом. Ну а як там приготовані? А, сапраўды. Подарунки готовые, сані пафарбаваныя, але ж начальник запрэшкі наступил на заводного вожика. И яму баліць копыта. Може, як мой брат, ты помог мне яшчэ і на гэты раз? Это мои новые сябры. Это, напевно, от вас я отримал те два чудовные листы. Так, у нас подарунки для спадара Рыніферуса. Великий дякуй, який пригожий звоночек. Рыніферус, это я, твой Миколай. Рыніферку, выстав рог. Дам тебе сыру на пирог.
Погляди. Погляди, Реніферус, коллеги по цеху. Спадары Жук и Мышь были вельми разгубленные, а святый Миколай попросил их, каб яны пораздавали подарунки. Это ж гэткая самая картинка, як у таты на столе. Я заўжды хотел иметь такую. О, які смачны сыр. Ну а теперь моя чарга. Калі ласка, як вы прасілі. Але гэта таямніца можна адчыніць толькі пад ялінкай. Дзякуй, дзякуй. Дарагі Мікалай, звон гэтага званочка ажывіў даўнія ўспаміны. Я з радасцю суправаджу цябе. Я яшчэ не забыўся, як змяняюцца зоркі. Выдатна, ну, у дарогу. Там за лесам чакаюць сані. І цэлая гара падарункаў для развозу. Да побачэння, святы Мікалай. Да побачэння, Реніферус. Потым вяртайся, жыві з намі. А дзе тыя смешныя Мікалаі? У мяне ўражанне, што адзін з іх пазычыў боты ў майго бацькі. Спадарам Жуку і Мышу было вельмі сорамна, што яны так прынялі рагатага госця. От жа ж! Ну і як мы цяпер выглядаем? Мама, я табе кажу, сапраўды. Але гэта безумоўна незвычайная гісторыя з гэтымі трыма Мікалаямі. Корань елкі. Нас запрасіла сям'я мышак на куццю. Як цудоўна. Маленькі мышык не ведаў, што на елцы спалі ўжо смачным зімовым сном і павук, і вухавёртка, і муха. Шчыпавка. І муха. Сынок, пачне ўпрыгожваць елку, а я пакуль дапамагу маме ляпіць вушкі для баршчу на куццё. Спадар Сарока таксама вырашыў прыгатаваць сабе печыва. Бачыш, кротик, я зрабіў ім сюрприз, у іх таксама будуць вясёлыя святы. Ха-ха-ха!
Я завжди ставлю тарелку для нечаканого гостя. О, а это кто? Побачим. Казалось, что гость. Это спадар Сорока со знакомитым печивом. Печиво пек, деток кормил. Ничакачалка. А я хотел сказать, ничаканность — это качалка. Веселых колядов. Веселых колядов. Запрошаем, запрошаем. Ну, бодай пощастило маленьким жыхарам Ялинки почакать со своим зимовым сном. Мне цікаво, ти послухає павух вуховертку і ти помириться з мухой. А тепер сюрприз. Ага. До небесов серпантином, крутой стежкой, по кручастой дорогой, на гэтым шляху до вершиню, подай на один одному руки веселых колядов. Тонкая обгортка золотых яблоков и кроткие хнахи шкляных шаров, але сёння нам скажа анёл, небо слухае ваши мары веселых колядов. Наши думки метусливые, наши сердца закрытые, да на счастье ключ молитвы нам подаровал сегодняшний день веселых колядов. Какие цудовные подарунки! Напевно, и вы хотели ведать, что отрымал кротик и мышек от святого Миколая. Ну, добра, зараз я вам расскажу. У панчохах были... Что? Вы не чули? Я так само не чул. Все за звоночка у Миколая. Веселых колядов.